Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. У эфіры перадача «Прачнулася Беларусь». Сёння, як вы бачыце, тых, хто глядзіць наш менавіта YouTube-канал, сёння такі надзвычайны фармат. І мы вырашылі зрабіць такую трансляцыю. Вы можете бачыць, як у нас тут все уладкавана ўнутры прыблізна, хто яшчэ не бачыў. Ну і у нас сёння у гасцях шаноўны ксёндз Андрэй Лысы. Хвала Христу, ксёндз Андрэй. Хвала навекі, вельмі сардэчна вітаю спадара рэдактара і таксама ўсіх слухачоў і тых, хто злучаецца з намі і глядзіць YouTube-каналу прамым эфіры. Вось такім чынам мы і распачынаем нашу раніцу. Ну, ксёндз Андрэй, сёння мы будзем размаўляць з вами пра адну з самых галоўных, напэўна, пілігрымак гэтага лета. Гэта пілігрымка Мінск-Буслаў. Наколькі я ведаю, айцы хрыстусоўцы, да якіх вы належыце, не першы раз вядуць гэтую пілігрымку. Чым яна адрозніваецца і чым адрозніваецца увогуле падрыхтоўка да гэтай пілігрымкі ў гэтым годзе? Гэтая пілігрымка, так як кожная пілігрымка, заўсёды своеасаблівая. Ну, перш за ўсё, таму што мае сваю тэму, которая яднае пілігрымаў і которая будзе разважацца праз гэтыя чарговыя дні пілігрымкі. У гэтым годзе ідзем да Маці Божай, разважаючы тэму «Любоў яднае». Так як вы ўжо заўважылі, гэта чарговы год, калі хрыстусоўцы вядуць пілігрымку, і праз гэтыя гады мы прагаварваем, разважаем тыя тэмы. У прошлым годзе была гэта тэма веры, прыносім табе нашу веру. У гэтым годзе любоў яднае. Ну і сапраўды ў наступным годзе, гэта будзе год юбілейны хрысціянства, тэму ўжо нам даў папа Францішак «Пілігрымы надзеі». Будзем разважаць пра надзею. І таму чарговы год пілігрымкі, можна сказаць, такая трылогія, была вера, у гэтым годзе будзе любоў, а ў наступным годзе будзе надзея, як такая асноўная тэма. Цудоўная такая, як гэта, такі як, ну, такое як развіццё, такая неаднабаковасць, кожны раз штосьці новае. А што будзе новае менавіта ў гэтым годзе? У гэтым годзе не памяняецца дарога тая самая, ужо яна так добра наладжаная, пілігрымы, которые ішлі, добра ведаюць тую трасу, скажам, ну і мэта тая самая, санктуарыю Маці Божай. Новым можа быць тое, што сапраўды будзе неспадзянка ў апошні дзень. Усяго сказаць не магу. Апошні дзень пілігрымкі будзе своеасаблівы. Будзе нешта, чаго яшчэ ніколі не было і не ведаючы, калісьці яшчэ будзе. Столькі хацеў бы сказаць такім анонсам, але больш нічога не скажу. Запрашаю, убачыце, пераканаецеся, дакранецеся да таго, што сапраўды з'яўляецца своеасаблівым нечым у гэтым годзе пілігрымцы, у апошні дзень. Добра, ксёндз Андрэй. А можа трошкі раскрыйце карты наконт тэматыкі канферэнцыі, якія будуць рыхтавацца, хто будзе праводзіць, на якую тэму будзеце разважаць больш, на чым засяроджвацца? Мы, айцы хрыстусоўцы, тут траіх нас сабратоў, адказваем кожны за сваё, за арганізацыю, а я, як так вот склалася ўжо чарговы год, з'яўляюся духоўным айцом пілігрымкі, гэта значыць, адказваю за той духоўны змест. У гэтым годзе будзем разважаць тэму любові. Любоў яднае. Вельмі шырокая тэма, але так скандэнсавана, каб яе на працягу гэтых 5 дзён разважыць. Першая справа, будзем разважаць пра любоў, чым яна з'яўляецца, у чым праяўляецца сапраўдная любоў. Потым будуць канферэнцыі на тэму, што з'яўляецца перашкодай, такой пагрозай для любові, грахі супраць любові. І чарговыя дні гэта ўжо напрамкі любові, любоў да Бога, да другога чалавека і да самога сябе. Можна сказаць, гэта такі маленькі, але канкрэтны план пілігрымкі. Што такое любоў, што з'яўляецца нелюбоўю, грахі супраць любові і як зрэалізаваць гэтую любоў да Бога, да другога чалавека і да самого сябе. 5 гэтых 6 канферэнцый, на кожны дзень па адной ці па 2 канферэнцыі. Мне яшчэ тут падказалі наконт сімвала пілігрымкі. Вось хто яго прыдумаў,
хто намаляваў сімвал пілігрымкі і што ён азначае. Вось такое ёсць пытанне, як бы распавядзіце пра гэта больш падрабязна. Сімвал пілігрымкі, прабачце, не прыгатаваўся, мог бы я з сабой узяць, мы яго ўжо маем. Потым тут спадару рэдактару пакіну, можна будзе яго ўбачыць, і яго мы таксама ўбачым на тых цішотках, кашульках, якія мы атрымаем у часе нашага пілігрымавання. Гэта крыж, калі так можна ўявіць, который абнімае сэрца. Сэрца і крыж, яны як бы разам запісаны паміж сабой. Можна сказаць, што сэрца абнімае сабой крыж. Гэты сімвал прыдумала наша парафіянка Агата. Дзякую ёй таксама за гэта. Ну і любоў яднае. Будзем гаварыць пра хрысціянскую любоў, которой крыніцай з'яўляецца Бог, і таму ён выходзіць з крыжа. І ён яднае ў сабе, і любоў яднае ў сабе, так як у Святой Тройцы, Айца, Сына, у Духу Святым, але таксама любоў, которую мы, людзі, перажываем, яна яднае нас з Богам, але таксама паміж сабою, і яна яднае нас саміх у сабе. І таму ў цэнтры з'яўляецца менавіта сэрца, але сэрца напоўненае крыжам, напоўненае верай, альбо ў цэнтры з'яўляецца крыж, як знак веры, которую можна зразумець і сапраўды глыбока перажыць толькі праз любоў чы ў любові. Гэта вось так, калі можна так сабе уявіць, крыж, который сэрца аб'ядноўвае, сціскае, абдымае. Вось такі сімвал. Я уже так задумаўся, я такой думаю, уже не трэба ніякіх катэхез, ты уже убачыш гэты сімвал і уже пачнеш разважаць і налажваць унутрана сябе на такія ўнутраныя разважанні. А хто са святароў ці законных сясцёр ужо плануе ісці ў пілігрымку разам з вамі? З таго, што я ведаю, рэгістрацыя ўжо хіба з месяц таму, як не больш, адкрытая. Шмат удзельнікаў ўжо запісалася, і ведаю, што ёсць, насколькі можна сказаць, шмат зацікаўленасці сярод сясцёр законных, і таксама будуць, акрамя хрыстусоўцаў, таксама іншыя святары, которые зарэгістраваліся прыходзіць, можа, не ўвесь час, праз нейкія этапы. Дакладна гэтых імёнаў не ведаю, але ведаю, што будзе іх немала. І так як заўсёды, вядома, не тое, што хрыстусоўцы ўсё робяць і вядуць, мы ўжо на наступным тыдні зробім падзел адказнасці, каб кожны ў пілігрымцы чуўся адказны, што не толькі такі пасіўны удзельнік прыйшоў і мяне вядуць, але каб таксама прыняў некую адказнасць за справы, адпаведна, медычныя, спеву, некія гаспадарчыя, сабіраць малітвы, таксама у плане тэхнічным дапамагаць несці тое абсталяванне, которое будзе нам патрэбна. Кожны знойдзе сваё месца, кожны знойдзе сваю адказнасць, і, як вы заўважылі, падчас рэгістрацыі там была таксама рубрыка, дзе мы пыталіся, якую адказнасць, у чым хочаш дапамагаць у пілігрымцы, і, напэўна, кожны, хто абазначыўся, да яго будзе нейкі кантакт, і запросім на спатканне, і потым вызначым гэтыя адказнасці. Ведаеце, што, Ксёндз Андрэй, вось прыляцела пару хвілін таму пытанне ад нашай дырэктаркі, спадарыні Яўгеніі, і вы на яго ўжо пачалі адказваць. Вось прыляцела такое пытанне. Пілігрымку вядуць хрыстусоўцы. Ці не азначае гэта, што у прыярытэце будуць пілігрымы з хрыстусоўскай парафіі, якая ёсць даволі закрытай супольнасцю? Ці не будуць астатнія адчуваць сябе недагледжанымі ці чужымі? І вы ўжо адразу, ну то бок я толькі хацеў задаць пытанне, і вы ўжо так ужо косвенна на яго адказалі, што як бы кожны будзе мець сваю адказнасць, нейкія адпаведныя абавязкі, каб пастаянна быць уключаным у працэс пілігрымкі. А ці вядома на дадзены момант, з якіх гарадоў ужо зарэгістраваліся пілігрымкі акрамя Мінску? Ну, то бок, хтосьці прыедзе, будзе даязджаць з іншых гарадоў, мястэчак да нас сюды. Так есть. Традыцыйна тыя, хто любяць гэтую пілігрымку, гэта Слуцк, Фаніпаль, а і такія паасобныя пілігрымы, можна сказаць, амаль што з усей Беларусі. З Гродзенскай дыяцэзіі, таксама ведаю, што зацікаўленасць была з Віцебска, чы таксама з Магілёва. Цэлыя арганізаваныя групы, яны будуць менавіта з такіх бліжэйшых
бліжэйшых гарадкоў чы далейшых з мінскай дыяцэзіі, а тыя, которые самі не арганізуюць, а такіх паасобных пілігрымаў, чы хтосьці будзе разам з сябрам чы сяброўкай ісці, як заўсёды з цэлай Беларусі гэтую ліст, гэты ён яшчэ картка гэтая яшчэ не запоўнена з удзельнікамі, але напэўна іх вельмі шмат, такая, так што гэтая палітра удзельнікаў, яна не толькі, скажем так, мінская чы дыяцэзіі мінска-магілёўскай, але можна сказаць, што у такіх паасобных выпадках прынимае мапу ўсяе нашай краіны Беларусь. І яшчэ хацеў бы дадаць да папярэдняга пытання, дзякую спадарыні дырэктар за гэтае пытанне, хацеў бы звярнуць увагу на тое, што хрыстусоўцы вядуць мінскую пілігрымку. Это не нашая пілігрымка, не хрыстусоўцаў, не нашай парафіі, але менавіта пілігрымка мінская. І таму запрашаем і плакаты, інфармацыю далі мы ва ўсе парафіі Мінска, і ўсіх астатніх, хто будзе хацець, усіх мы прымем, і напэўна кожны знайдзе сваё месца, кожным зацікавімся. Цудоўна. А ці будзе ў гэтым годзе хор, і хто гэтым будзе займацца, хто будзе яго пільнаваць? Так, есть. Гэта вельмі важнае адказнае служэнне, важная справа. Хор ужо ёсць, з таго, што я ведаю, ужо спатыкаецца група тых харыстаў, которые абазначылі сябе, зарэгістраваліся, яны ўжо праводзяць таксама рэпетыцыі. Ведаю, у нашай каплічцы на Матушевіча, у нашай парафіі займаецца спадарыня Алена Кот, яна будзе той, которая будзе надаваць такі вот рытм, тэмп, адпаведны стыль спеваў падчас цэлебрацыі, перш за ўсё імшы святой, але таксама падчас дарогі. Вядома, што не толькі гэты хор будзе спяваць, так я казаў, іншыя пілігрымы, тыя, которые не ўваходзяць у гэты хор, але маюць гэты талент спеву і грання на працягу дарогі. Кожны знойдзе сваю хвіліну, нават гадзіну, каб паспяваць, правесці гэты спеў, чы гэта будзе спеў літургічны, спеў гадзінак, не шпараў, чы гэта будзе спеў, звязаныя з песнямі, которые спяваюць пілігрымкі, альбо таксама малітоўнымі, ружанец чы вяночак да Божай міласэрнасці. Напэўна, кожны знойдзе сваё месца, каго Бог адарыў такім талентам. А чы ёсць ужо адмысловы нейкі пілігрымковы спеў менавіта гэтага году? Гэты спеў, гэта вельмі цікавая справа. Па-людску мы нешта выбіраем, планіруем, мяркуем, што можа гэта, альбо можа гэта. З другога боку, так як досвед паказвае, Дух Святы вядзе часамі па-іншаму. Гэты спеў, ён уфармуецца падчас пілігрымкі. Кожны зразумее, што гэта вось спеў на гэты год. Так як было папярэднімі гады, мы нешта сваё планіравалі, думалі, што так, але потым усе разам спявалі, і кожны ведаў, што гэта вось гэта. І таму цяпер на гэтае пытанне канкрэтна не адкажу, каб вот не перакрэсліць дзеянне, або не, каб Дух Святы з нас моцна не пасмяяўся. Мы па-людску маем нейкія свае планы, маем свае паметкі, але гэта вельмі своеасаблівая і духоўная прыгода, калі мы ўсе спяваючы разумеем, што вось менавіта гэты спеў на гэты год будзе такім, скажем, гімнам, чы такім вот асаблівым тэкстам, который дае нам не толькі мы, арганізатары, выбіраем, але менавіта Дух Святы. Усе яго пачуюць, зразумеюць, і глыбіня спеву паказвае, што гэта вось тое, аб чым ідзе справа. Распавядзіце, калі ласка, больш падрабязна пра маршрут, ці будзе ён звычайным, ці наадварот больш такім надзвычайным, і калі адкуль адбудзецца старт? Маршрут будзе звычайным, так як я казаў, у дарозе мы нічога не памянялі, так як кожны год, можна сказаць лепей, так як у мінулым годзе, у другі дзень там невялікая карэкта адбылася, і мы ўжо ішлі ў мінулым годзе, каб адысці ад гэтых галоўных дарог, прайсці такой дарогаю лясной, каб не было небяспекі, звязаных з іншымі, з машынамі, і таксама гэта так дае вялікую такую радасць у дзень спякоты, таксама такую прахалоду, бо можна ісці у цені дрэваў. Начуем у тых самых месцах, ёсць ужо адкрытыя
школы, которые нас запрашаюць, як заўсёды большасць пілігрымаў бярэ з сабой палатку, намёт, у якім будзе начаваць, але ёсць таксама магчымасць у тых месцах, дзе школы арганізованыя, даюць таксама памяшканні, дзе можна гэта ўсё пераначаваць. Асаблівасцю, гавару, будзе апошні дзень не столькі дарогі, але менавіта таго, што падчас гэтай дарогі будзе адбівацца, а менавіта з Далгінава ўжо непасрэдна у Буцлаў. А так, усё тое самае. Пачатак, як заўсёды, пачынаецца пілігрымка 1 ліпеня. Гэта панядзелак, 1 ліпеня. Імша святая у катедры, яна будзе... Ведаеце, вот дакладна не ведаю, трэба удакладніць, каб добра сказаць інфармацыю. Ну так, каб усе нашыя слухачы і гледачы ведалі дакладна. Дакладна. Ведаю, што 1 ліпеня, але вось гадзіны з таго, што я бачу тут у інфармацыі, яшчэ дакладнай гадзіны няма. Будзе, можа так, кожны з пілігрымаў, хто пройдзе рэгістрацыю, атрымае такі адказ, дзе яшчэ таксама будуць ужо пададзеныя вельмі такія канкрэтныя інфармацыі. Куды трэба прыйсці, каб аддаць рэчы, гэта значыць заўсёды загадзя у нядзелю, перад распачаццем пілігрымкі, тады мы ўжо аддаем свае рэчы у машыну, которая будзе весці, а ў панядзелак 1 ліпеня распачнецца святой імшой. Яна хіба была, як заўсёды, о 9 гадзіне, але цяпер яшчэ дакладна не буду гаварыць, яшчэ гэта інфармацыя будзе пададзена, каб не увесці ў зман кагосьці. Цудоўна. А як стаць у пілігрымам у 2024 годзе, дзе і як можна запісацца, прайсці рэгістрацыю? Прайсці рэгістрацыю можна на каталіцкіх форумах, сайтах і форумах, которые знойдзеце, чы Католік Бай, чы таксама на нашай старонцы ёсць адмысловы канал, таксама у тэлеграме пілігрымкі. Пашукаць і выскочыць інфармацыя, таксама вот хутка перад эфірам упісаў пілігрымка Мінск-Буслаў 2024, адразу выскочыла гэта інфармацыя, которая падае нам умовы, хаця бы звярнуць увагу, што дзеці да 16 гадоў могуць узяць удзел у пілігрымцы толькі ў суправаджэнні бацькоў альбо апекуна. Патрэбны пісьмовы дазвол бацькоў, а падлеткі з 16 до 18 гадоў неабходна мець пісьмовы дазвол бацькоў. Таксама можна тут знайсці бланкі пісьмовага дазволу і таксама ўжо форму рэгістрацыі электроннай, якую можна прайсці менавіта на сайце. Я канкрэтна тут гляджу на Католік Бай. Ці можна далучыцца не адразу? На другі, трэці, чацвёрты дзень? Ці трэба тады запісвацца? Так есть. Можна і трэба далучыцца. Маем свядома, што не ўсе змогуць адразу пайсці ўсе 5 дзён. І таму, калі будзеце праходзіць рэгістрацыю, там таксама адно з пытанняў, колькі дзён будзеш ісці падчас пілігрымкі, калі далучаешся, у першы, другі, трэці дзень. Для нас это важная інфармацыя, таму што таксама прыгатаўліваем пасілкі, каб харчаванне, каб усе мелі столькі, сколькі патрэба з'есці, і гэта важная інфармацыя. Можна ў кожны дзень далучыцца, але вельмі важна, каб падчас рэгістрацыі абазначыць гэта, зазначыць, і ўсё будзе ясна і выразна. Перайдзем зараз да такіх ужо апошніх пытанняў. Зараз будзе такое эканамічнае пытанне, якая рэкамендаваная і пажаданая ахвяра на пілігрымку? Рэкамендаваная і пажаданая ахвяра... Ахвяраванне 100 рублёў. Па магчымасці можна ахвяраваць больш. Так напісалі арганізатары, гэта значыць мы. Дзеці і моладзь да 16 гадоў 75 рублёў. Гэту інфармацыю вы таксама знойдзеце, калі адкрыеце рэгістрацыю. Так гэта вось у гэтым годзе. Гэта пакет пілігрыма, у который уключаецца спеўнік, гэтая цішотка, маечка, которую мы атрымаем, таксама ўсе гэтыя, скажем так, гаджеты, которые мы там носім з сабой. Плюс у гэта ўваходзіць таксама тое харчаванне, которое падчас гэтых 5 дзён будзе зарганізаваны. Ксёндз Андрэй, ну мы так ужо даволі падрабязна ўсё асвяцілі. Я думаю, апошняе пытанне на сёння, вось ад вас, як ад ужо сталага пілігрыма, парады для менавіта тых людзей, ці моладзі, ці дзяцей, ці ўжо сталых дарослых людзей, які першы раз, напэўна, вырушаць у сваю пілігрымку, які парады вы маглі даць для іх? Першая парада, калі будуць нейкія сумнівы,
ці нейкія перашкоды, зрабіце ўсё, каб пайсці на пілігрымку. Гэта духоўная справа. Калі перашкоды ёсць і будуць, унутраныя, знешнія, гэта значыць, што Божая справа. Злы дух не дае пайсці на Божую справу. Гэта значыць, пачынаецца духоўная барацьба. Зрабіце ўсё, што можаце, перш за ўсё, памаліцеся. Пане Божа, дай мне сілы, мудрасць, каб зрабіць усё і пайсці на гэтую пілігрымку. Другая справа, гэта сапраўды адкрытасць. Маем некія інтэнцыі, свае спадзяванні. Вельмі важна, каб даць сябе правесці. Так як малое дзіця, которое давярае Богу, бо пілігрымка гэта дарога. Нашая дарога Божых дзяцей да Божага сэрца, да сэрца маці, даць сябе правесці. Не мець нейкіх вялікіх спадзяванняў, Бог усё зробіць. Мець адкрытае сэрца. Плюс таксама не хвалявацца усе тыя фармальныя справы, што, як там браць, да арганізатараў, калі трэба напісаць, пазваніць кожнаму, адкажам, падкажам, што як ніхто там не будзе сам, для ўсіх будзе месца, кожны пераначуе, кожны будзе накормлены, аб гэтым не клапоціцца, бо гэта не першая наша пілігрымка. І, напэўна, кожны чалавек будзе у свой спосаб задаволены ў такім плане фармальным, але перш за ўсё хочам, каб гэта была духоўная вандроўка, не які-то тур-паход рэлігійны, але менавіта час рэкалекцыі ў дарозе. Гэта Божы час, і таму запрашаю сардэчна памаліцца. Тых, хто не можа ісці, таксама яшчэ інфармацыя важная, запрашаем заўсёды далучыцца як духоўных пілігрымаў. Будзе таксама адмысловая YouTube, телеграм-канал, магчымасць, каб дасылаць інтэнцыі. Будзе адказная асоба, которая будзе сабіраць інтэнцыі тых пілігрымаў духоўных, которые не могуць фізычна з намі пайсці, але ў тых інтэнцыях мы будзем маліцца і вас будзем з сабою несці як такіх духоўных нашых спадарожнікаў да Маці Божай. Таму вельмі сардэчна запрашаю увайсці глыбей у падрыхтоўку да гэтага духоўнага прыгожага мерапрыемства, да гэтых рэкалекцый у дарозе. Шчыра дзякую за тое, што прыйшлі, ксёндз Андрэй, падзяліліся гэтым, натхнілі нас, падтрымалі, знайшлі час. Ну і на гэтым, я думаю, мы будзем пакрысе скончваць наш ранішні эфір. Нагадаю, сёння у нас у гасцях быў ксёндз Андрэй Лысы, пробач парафіі Яны Евангелісты і Максіміляна Марыя Кольба ў Мінску, Хрыстусовец. Ну і я заўсёды гук-рэжысёр радыё Марыя дзённых эфіраў, Алесь. Шчыра дзякуй за ўвагу, пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны вам, дзякую за ўвагу, з Богам. З Богом. Заставайтеся на